ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку, сябри. Зараз я вам такое расскажу, такое. И что ты нам расскажешь? Докладнее не тільки розкажу, але і покажу. Отшукала щось цікаве? О, сказать цікаве, значить нічого не сказать. Сенсаційне. Так правильно. Кася, заинтриговала. Давай, делись своей сенсацией. Уявляєте, я отшукала самий перший мультфільм. Ого, гэта сапраўды цікава. А хто його намалював і коли? Зараз розкажу. І гэта першы мультик виглядає нязвыкла для нас. Зусім не падобны до сучасных. Сапраўды. Зараз не убачиш чорно-білих мультфільмів. Ён быццам намаляваны крэйдай на дошцы. А яшчэ і зусім коротенький. Доўжыцца менш за 2 хвіліны. Так само не звикла для нас. Але для такого короткого мультика мастаку прыйшлося зрабіць уручную ажно 700 малюнкаў. І калі гэта адбылося? Прэм'ера першага мультика з прадуманым сюжэтам і персонажамі адбылася у 1908 годзе. Ого, больш за 100 гадоў таму. І хто намаляваў гэты мультфільм? Эмиль Коль, французскі мастак-мультыплікатар. Уявіце, ён працаваў над мультиком некалькі месяцаў. Атрымалася даволі смешна. Я б сказаў, мультфільм нагадвае ажыўшыя карыкатуры. Гэта такія жартоўныя малюнкі. Нездарма ты у нас разумнік, Лесік. Эмиль Коль на самой справе працаваў карыкатурыстам больш за 20 гадоў. Як здорово, што мастаку прыйшло ў галаву аб'яднаць усе гэтыя смешныя малюнкі ў мультик. Сапраўды! І цяпер у нас ёсць столькі самых розных цікавых мультфільмаў. Адзін з якіх я прапаную зараз паглядзець. Глядзім, сябры. Сябры, як здорова, што пачаліся канікулы. Можна столькі ўсяго цікавага зрабіць. Напрыклад, нагуляцца па лесе, надыхацца свежым паветрам. А хутка можна будзе збіраць смачныя ягады, суніц, чарніц, смакота. Смакота. А вы, дзяўчынкі, не забыліся на правілы паводзінаў у лесе? Ой, Лесік, ты зноў са сваімі правіламі. Не забыліся. У лес трэба хадзіць толькі з дарослымі. Апранацца трэба так, каб не закусалі камары і іншыя насякомыя. Гэта значыць, штаны і рукавы павінны быць доўгімі, а на галаве хустка ці кепка. Правільна. Але гэта не ўсе правілы. Яшчэ ў лясе нельга зрываць і есці незнаёмыя ягады. Ой, правільна, Вара, гэта вельмі важнае правіла. А яшчэ? Трэба памятаць, што ў лесе мы госці, таму ні ў якім разе нельга крыўдзіць нікога з лясных жыхароў. А абараняцца можна, калі раптам хтосьці нападзе? Кася, у нас няма такіх драпежнікаў, якія спецыяльна палююць на чалавека. Так што, калі звяроў не дражніць, усё будзе добра. А вось змеі, яны дакладна нападаюць і могуць укусіць. Ад змяі можна абараняцца, напрыклад, палкай? Ні ў якім разе, Кася. Ага, а калі сустрэнеш атрутную змяю? Сяброўка, змей крыўдзіць не трэба ні ў якім разе. Першымі яны на чалавека ніколі не нападаюць. Калі не злаваць іх, размахваючы палкамі. Да таго ж, Кася, ты ўпэўнена, што зможаш адрозніць змяю ад яшчаркі? Ну і пытанне. Не сумнявайся, разумнік. Тады давай зараз гэта праверым. Разам з тым пазнаёмімся з адной цікавай жыхаркай нашых лясоў. Ой, мамачкі, змяя! Упэўнена, Кася? Ды змяя гэта, магчыма, нават атрутная. А вось ты і памыляешся, Кася. Гэта не змяя, а яшчарка. Не можа быць. Яшчаркі не такія. У іх ёсць лапкі. Уяві сабе, Кася, гэта бязногая яшчарка. Называецца яна вераценніца. Ну і ну, нечакана. А чаму у яе такая цікавая назва? Назва вераценніца паходзіць ад верацяна, выцягнутай прылады, з дапамогай якой у даўніну пралі тканіну. Зразумела. Лесік,
А многие ящерки умеют откидывать хвост. І вераценніца не выключэнне. Калі ёй трэба выратавацца ад ворага, яна пакідае ў зубах ці кіпцюрах драпежніка свой доўгі і надзвычай крохкі хвост. І потым яна можа адрасціць новы? Так, Кася. О, а дзе можна ўбачыць гэтую цікавую яшчарку? Часцей за ўсё вераценніца сустракаецца ў зарасніках кустоў, на лугах, палях, але звычайна недалёка ад лесу. Цікава. Чаму я ніколі не бачыла гэтых яшчарак? Бо вераценніцы не вельмі любяць сустракацца з людзьмі. Яны хаваюцца ў гнілых пнях, пад паваленымі стваламі дрэў, у тоўшчы лясной подсцілкі. Там яны адпачываюць? Менавіта. А яшчэ ў гэтых яшчарак ёсць цікавая здольнасць. Яны ўмеюць рабіць норы. Ды ну, як без лап можна выкапаць нору? Для гэтага вераценніцы свідруюць галавой мяккую глебу. Лесік, ты меў рацыю. Гэтую яшчарку я б не адрозніла ад змяі. Не толькі ты, Кася. На жаль, бывае, што людзі знішчаюць вераценніц, бо памылкова прымаюць іх за небяспечных змей. Бедныя. Тым часам гэтыя яшчаркі прыносяць вялікую карысць у садах і агародах. О, цікава, якую? Яны палююць на слізнякоў, смаўжоў і іншых шкоднікаў. Лесік, а навошта гэтая бяскрыўдная яшчарка выглядае быццам сапраўдная небяспечная змяя? Для вераценніц гэта спосаб выжывання і абароны ад шматлікіх ворагаў. Сябры, дзякуй за такое цікавае і вельмі карыснае знаёмства. Я з задавальненнем даведалася, што ў нас жывуць такія незвычайныя яшчаркі-змеі, якіх можна не баяцца. І ні ў якім разе нельга крыўдзіць, бо яны бяспечныя і нават карысныя. Лесік, не хвалюйся, мы з гледачамі ўсё запомнілі. І зараз пасля такога карыснага уроку біялогіі можам зрабіць перапынак на мультфільм. Лесік, а Лесік, Што, Кася? адкажы, у цябе ёсць які-небудзь знаёмы звер у лесе? Ці птушка? А навошта табе гэта, Кася? Ну, зараз жа канікулы. Я б вельмі хацела пасябраваць з якім-небудзь зверам ці птушкай. У верасні расказала б пра гэта сяброўкам і фоткі паказала б. Справа за малым, Кася. Адшукаць дзікага звера і прыручыць яго. Я думала, у цябе ёсць прыручаны. Няма. О, як шкода. Кася, не расстройвайся. Як не расстройвацца, калі гэта была моя мара, і яна не здзейсніцца. Кася, супакойся. Думаю, я ведаю, як здзейсніць тваю мару. Ура! І як? Я нядаўна убачыў відэа, на якім рыбак частаваў рыбкай бусла. Рыбак прыручыў бусла? Бусел прыйшоў да рыбака, таму што яму вельмі захацелася паласавацца рыбкай. Ой, якое замілаванне! Птушка папрасіла, і чалавек падзяліўся уловам. А бусел не напалохаўся і атрымаў дабаўку. Так, вырашана! Я таксама хачу пасябраваць з буслом. Ён жа сімвал Беларусі. Такі сябр, гэта вельмі ганарова. Кася, а ты ўмееш лавіць рыбу? О, не праблема, я навучуся. Галоўнае – выбраць месца, куды прылятаюць буслы. Лесік, табе заданне – адшукаць такое месца і навучыць мяне лавіць рыбу. Вясёлыя мяне чакаюць канікулы. Лесік, не перажывай. План Касі на самой справе не дрэнны. Не сядзець жа ўсе канікулы за кнігамі. Добра, дзяўчынкі, угаварылі. На самой справе можа атрымацца цікавы навуковы эксперымент. Які? Праверым, як хутка бусел прызвычаецца прылятаць, калі мы будзем рыхтаваць яму пачастункі кожны дзень. Ура! І моя мара здзейсніцца! Пабеглі вудачкі рыхтаваць. Стоп. Кася, а добры ранак? Ой, прабачце, сябры, я так узрадавалася, што на ўсё забылася. А добры ранак працягваецца, і мы глядзім чарговы мульцік. Зразумеў, уключаю. А зараз будзем развітвацца. І пабяжым вудачкі рыхтаваць. Ой, неўрымслівая ты, Кася.
Сябры, няхай сённяшні дзень пройдзе цудоўна. Карысна і паспяхова. А самое галоўнае весело. Канікулы ж сумаваць нельга. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!